Цудоўна. Зараз пачынаем прэсавую канферэнцыю па выніках фармавання участковых камісій, выбарчых камісій, якія былі сфармаваныя учора. Сёння ў нашай прэсавай канферэнцыі прымаюць удзел нацыянальны каардынатар кампаніі «Права выбора 2020» Лев Фёдорович Маргулин и Игорь Борисов, один из членов Совета «Права выбора 2020». Добрый день, шановное господарство. По-перше, я хочу вибачитися, что я сегодня трошки непоголений, бо вы ведаете, какая ситуация во Фрунзенском районе с водой, тому расходовать питную воду для голения не хотелось, а водопроводной водой користаться пакуль што яшчэ страшно. Ось, што датычыцца гэтага этапа, які скончыўся учора, фармавання участковых камісій. Мы з вами добра ведаем, што ніколі участковыя камісіі не ўключаліся прадстаўнікі апазіцыйных партый і нават тых грамадзян, якія самастойна збіралі подпісы і намагаліся туды патрапіць. Але тое, што адбылося зараз, можна назваць адной такой фразай «чужыя тут не ходзяць». Бо калі мы мінулыя разы і ў 2019 годзе, в 2018 годзе, калі мы лічылі адсоткі, колькі там прадстаўнікоў апазіцыйных партый трапіла ў камісіі, у агульным вылічэнні, у працэнтных адносінах, то зараз няма чаго рабіць, бо практычна ніхто з прадстаўнікоў кампаніі «Права выбора» у шэрагі участковых камісій не трапілі. І гэта яшчэ адно пацвярджэнне таго, што сітуацыя ў краіне вельмі напружаная, што Лукашенко пачаў сваю кампанію загадзя, не так, як звычайна, калі ён мог адмахнуцца і сказаць, што мне няма калі займацца тут выбарчай кампаніяй, у мяне ёсць там нейкія гаспадарчыя справы, вось, і таму хай яны тут сабе робяць што заўгодна. Зараз гэта не так. Вось, і таму пры стварэнні гэтых участковых камісій трэба было, каб яны былі крыштальна чыстымі, празрыстымі і каб не было нікога з прадстаўнікоў, нават не проста апазіцыя, а акрамя тых, хто быў спецыяльна для гэтага адабраны. Вось, што яшчэ можна сказаць на гэты конт? Камісіі гэта тыя, хто робіць выбары. Мы з вами памятаем такое знакамітае выказванне Лідіі Ярмошынай, што не важна, як і хто там галасуе, важна, як лічыць і хто лічыць. І вось цяпер мы выразна бачым, хто будзе лічыць нашы галасы і прыкладна разумеем, чаго яны хочуць гэтым дамагчыся. Вось. Ну а цяпер больш падрабязна пра гэта слова Ігору Борисову. Добрый день, паважаныя сябры. Хочу адзначыць, што ў 2020 годзе кампанія назірання «Права выбора» яна вылучыла для сябе рэкордную колькасць сябраў у склад участковых выбарчых камісій. Агульная лічба 708 чалавек. Калі больш падрабязна па структурах, то БСДП вылучыла 224, партыя БНФ 109 чалавек, Абінальна-грамадзянская партыя 212 чалавек, ад грамадскіх арганізацый 65 чалавек і шляхам збору подпісаў 98 чалавек. З той інфармацыі, якая у нас ёсць на дадзены момант, я адзначу, што яна яшчэ не да канца поўная, таму што яшчэ з раніцы адбываліся пасяджэнні ў некаторых выканкамах. Вядома пра ўключэнне ўсяго 5 прадстаўнікоў кампаніі «Права выбора» ад суб'ектаў, якія ўваходзяць у гэтую кампанію ва ўчастковыя выбарчыя камісіі. Фактычна такая сітуацыя, такія нізкія паказчыкі, яны упершыню, таму што раней улада сабе хоць дазваляла ўключаць у камісіі ад 5 до 15% вылучэнцаў ад дэмакратычных арганізацый. Зараз яны вырашылі пакінуць фактычна ўсіх па-за бортам, па-за працэсам,
і ми маємо справу в нейкай ступені як з проявленнем, як би мовити, такого апартеїда, да, такої сегрегації, про что казал уже Лев Федорович, что вот есть свои, кого мы уключаем, и есть те, кого треба администраційними методами просто выключить з процесу. І красамоўным сведчаннем гэтага з'яўляецца пасяджэнне адміністрацыі Фрунзенского района города Мінска, дзе забылі выключыць аўдыёзапіс і дзе фактычна члены адміністрацыі яны фактично домовлялися про то, як за кого голосувати, і він з'являється феєричним доказом того, як вирубають представників демократичних партій і організацій. Ну і традиційно хочу означити, що більшість тих, хто пройшов у гэтай участковій комісії, це представники провладних організацій, Белая Русь, БРСМ, Белорусский союз жанчын, Белорусский фонд мира, Белорусское об'єднання ветеранів, профсоюзы, які входять в Федерацію профсоюзів белорусских. Ну і так само представники лояльних до улади організацій партій, частка яких з'являється фантомними, які зникають тільки у період виборчих кампаній, коли треба когось вилучити у члени выборчих комиссий. Партия, Коммунистическая партия Беларуси, Республиканская партия працы и справедливости, а так само социал-демократичная партия Народный исход. Вот такий розклад ми маємо додати. Ну, я ще хочу пару реплік таких додати. По-перше, тут не докладно говорить, що вилучають представників этих партій, бо на самой справе это просто, скажем так, крыша, як кажуть. Калі б спросить у любого сябра комісії, якого, скажем, туди включили, наприклад, от республіканської партії, що таке республіканська партія, які є там програмні мети і інше таке, калі б апошній з'їзд гэтай партії, я можу дати, як кажуть, руку на отсечение, що ні один з них нічого про це не скаже. Вось у чым галоўная праблема, бо ёсць у нас такія партыі, можна іх назваць праўладнымі, можна непраўладнымі, але ёсць партыі белыя, ад якіх людзей бяруць у камісіі, і ёсць партыі, ад якіх не бяруць, хаця нагадаю, што ў адрозненне ад назірання у камісіі могуць накіроўвацца партыямі толькі сябры гэтых партый. Это значит, что это не то, что, скажем, у назирания, мы взяли там Иванова и накировали на участок. Не, коли там написано, что он от республиканской партии, а звычайно от ей бывает каля 1000 членов этих комиссий, это значит, что они повинны быть сябрами этой партии. Я взял партию, скажем так, просто например, это же самое дотычится и всего остального. І другая рэпліка такая, што у гэтым годзе, у адрозненне ад мінулых гадоў, ёсць вельмі шмат грамадзянскіх ініцыятыў, якія ішлі, вылучаліся ў камісіі шляхам збору подпісей. Такіх было больш за 3000. І ад іх таксама літаральна, не ведаю, не больш за десятак трапіла у гэтай камісіі, і то, напэўна, выпадкова. Некалькі, напэўна, таксама фактаў таго, што адбываецца. І у гэтым годзе, як мы ведаем, няма прадстаўнікоў міжнароднай місіі назірання АБСЕ. Я мяркую, што гэта таксама стварае дадатковы фон. Мы ведаем, чаму іх няма, тому што пакуль сітуацыя з каранавірусам не дазваляе іх сюды запрасіць. Гэта першае. Другое, як, напрыклад, фармавалась участковая камісія ў горадзе Брэсце. Я прывяду адзін прыклад яскравы, які з мінулай таксама выбарчай кампаніі мае след. Быў такі назіральнік Юрый Вашчынчук у горадзе Брэсце, пра якога, калі ён паймаў жанчыну, якая несла 100 бюлетэняў, на нашу думку, яна мела намер зрабіць укід гэтых бюлетэняў у скрынку для галасавання. Пра яго асобна выступіў прэзідэнт Александр Лукашенко, сказаў, што такому назіральніку трэба рукі і ногі адарваць.
І літаральна от учора якраз таки Юрій Ващенчук подавався у склад участкової комісії ад Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады, і яго не ўключылі, таму што пракаментавалі, што гэта дэструктыўны элемент. То бок мы бачым, што людзі, якія спрабуюць дамагацца падліку галасоў, адкрытасці працэса, яны з'яўляюцца дэструктыўнымі элементамі для гэтай сістэмы. Хочацца таксама подвесці ў нейкай ступені рысу і сказаць, што этап вылучэння ён фактычна падыходзіць да канца. У бліжэйшыя пару дзён мы будзем мець канчатковыя вынікі, але ўжо па той тэндэнцыі, якая склалася, яны не будуць, скажам, істотнымі, яны не ў стане будуць тыя людзі, якія потрапяць у участковыя камісіі ад суб'ектаў кампаніі «Права выбора 2020», не ў стане будуць уплываць на ўнутраныя працэсы. І я заклікаю ўсіх грамадзян актыўна далучацца да незалежнага назірання, таму што зараз мы будзем займацца арганізацыяй незалежнага назірання ва ўсіх рэгіёнах Рэспублікі Беларусь. Далучыцца да нас можна праз сайт pvbuy.org. Дякую. Дякую.